Кніга прарока Ісаі, раздзел 44. Вось жа цяпер слухай, Якубе, паслугач мой, і ты, Ізраэлю, якога я выбраў. Гэта кажа Господ, які стварыў цябе і ўфармаваў цябе ад улоння, успаможца твой. Не бойся, паслугач мой, Якубе, і ўмілаваны, якога я выбраў. Бо разалью воды на зямлю сасмаглую, ды рэкі на сухую, вылью ад духа майго на патомства тваё, і дабраславенне маё на нашчадкаў тваіх. І будуць расці паміж травы, як таполі, паблізу цякучых водаў. Той скажа: я Господаў, а другі назавецца імем Якуба, а гэты напіша сваёй рукой Господаў і запішацца імем Ізраэль. Гэта кажа Господ, валадар Ізраэля і збаўца яго, Господ магуццяў. Я першы і я апошні, і апроч мяне няма Бога. Хто падобны да мяне? Хай пакліча і абвесціць, ды хай прадставіць мне, з чаго ўсталяваў я старадаўні народ. Будучыню і тое, што мае быць, хай абвесціць нам. Не бойся, не трывожся, ці ж не даў я табе пачуць з тых часоў і ці не абвясціў? Вы, сведкі мае, ці ж ёсць Бог апроч мяне, або якая скала, якой я не ведаў бы? Усе разбяры балванаў нішто, і каштоўнасці іх не прыдадуцца ім. Спахвальнікі іх самі не бачаць і не разумеюць, каб пачулі стыд. Хто ж зрабіў Бога і выліў статую, што не прыносіць ніякай карысці? Вось усе ўдзельнікі гэтага засаромеюцца, бо творцы іх самі з'яўляюцца людзьмі. Хай сыдуцца ўсе і стаяць, разам усе спалохаюцца і засаромеюцца. Рамеснік па жалезе вырабляе на вуглях сякеру, ды молатам надае ёй форму і апрацоўвае яе сілай рукі сваёй, адчувае смагу, знясільваецца, не п'е вады і стамляецца. Разьбяр робіць памеры, расчэчвае яго палачкай, выдзёбвае долатам і крэсліць цыркулем па ім на падабенства мужа, прыгожага чалавека, і ён застанецца ў доме. Насякае ён сабе кедраў і бярэ дрэва кіпарысавае і дубовае, якое стаяла паміж дрэў лесу. Пасадзіў ён ясень, які дождж корміць. Усё гэта пайшло чалавеку на паліва, бярэ яго, каб сагрэцца, і запальвае, і пячэ хлеб. А з таго, што засталося, ён робіць Бога, перад якім падае на твар, робіць статую і схіляецца перад ёю. Адну палавіну яго спальвае на агні, на другой пячэ мяса. З'ядае смажанае мяса і наядаецца, саграваецца і кажа: ага, але і нагрэўся, і бачыў вогнішча. Зрэшты, яго робіць Бога, статую сабе, кідаецца на твар перад ёй і кланяецца ёй і моліцца, кажучы: вызвалі мяне, бо ты, Бог мой. Не ведаюць яны і не разумеюць, бо заплюшчыў ён вочы іх, каб не бачылі і не разумелі ў сэрцы сваім. Не разважаюць яны ў сваім сэрцы, не хапае ім навукі і разумення, каб сказаць: палавіну яго спаліў агнём, ды спёк на распаленых вуглях яго хлеб. Спёк мяса і з'еў, а зрэшты яго зраблю агіду. Ці ўпасці мне ніцма перад кавалкам дрэва? Такі вось жывіцца попелам, неразумнае сэрца звяло яго, ды не вызваліць ён душы сваёй і не скажа: ці ж не падман у правіцы маёй? Помні, Якубе, пра гэтыя рэчы, і ты, Ізраэлю, бо ты слуга мой. Я ўфармаваў цябе, ты, слуга мой, Ізраэлю, не забывай мяне. Зняў як хмару няправасці твае, і грахі твае быццам воблака. Вярніся да мяне, бо я адкупіў цябе. Гаманіце нябёсы, бо гэта учыніў Господ. Усклікайце, падмуркі зямлі. Рэхам хвалы разлягайцеся горы, лес і кожнае дрэва яго, бо Господ адкупіў Якуба, ды праславіцца ў Ізраэлі. Гэта кажа Господ, адкупіцель твой і творца твой ад улоння. Я Господ, які стварыў усё, распасцёр нябёсы адзін, расцягнуў зямлю. А хто са мною? Я той, што неістотнымі раблю знакі варажбітоў і выяўляю неразумнасць прадказальнікаў, назад адкідаю мудрых і мудрасць іх раблю марнай. Выклікаю слова слугі свайго і дапаўняю раду пасланцаў сваіх. Я той, які кажу Єрусаліму: будзеш абжыты, і гарадам Юды будзеце адбудаваныя, і пустэчу яго аднаўлю. Я той, які кажу бездані: высахні,
і рэкі твае высушу. Я, які кажу аб Кіры, ён пастыр мой, і споўніць усю волю маю. Які кажу Єрусаліму, будзеш адбудаваны, а святыні будзеш заснаваная.